Калі бы я пачаў сваё відэа словамі, што вайна ніколі не змяняецца, хутчэй усяго вы бы паглядзелі на назву роліка, каб пераправерыць, ці не наблытаў я гульню. Але Hell is Us — чыстае ўвасабленне гэтай ідэі. Нянавісць і гвалт, як прадасканалены і адпаліраваны механізм у гісторыі чалавецтва, зноў абралі падрыхтаванае для сябе месца на карце, каб здзейсніць чарговы карнавал смерці. Па старой як свет прычыне адрознення адных ад другіх. Але на гэты раз жудасці вайны нясуць не толькі кроў і гібель, а да таго яшчэ спараджаюцца ў выглядзе сапраўдных монстраў і дзіўных анамалій на месцах жудасных і эмацыйных забойстваў. Пераплюнуць чалавека ў яго жорсткасці яны не могуць, але больш шчырыя і не прыдумляюць апраўданняў для сваіх дзеянняў. Hell is Us — гэта ў роўнай ступені даследаванні, баі і галаваломкі. Знаёмая салянка геймплею, але вандраванне па прыдуманай краіне Хейдая ў ролі Рэмі, якога малым яшчэ вывезлі з краіны ў бяспечнае месца, вабіла нечаканым у сучаснасці досведам. Пра яго я ведаў загадзя, і гэта нават стала адной з прычын, чаму я абраў гульню. Тут няма ні карты, ні паказальнікаў, куды ісці далей, няма дзядзькаў з клішнікамі над галавой і пазнакамі цікавых месцаў для даследаванняў. І хоць я рыхтаваўся да гэтага, ад пачатку мне ўсё роўна трэба было перабудоўваць сябе ў першыя гадзіны Hell is Us. Прызвычайвацца да яе парадкаў, не тыкаць, забыўшыся на літару М, каб выклікаць карту і паглядзець, дзе тут што. Дарэчы, карты там усё ж ёсць, хоць не ўсіх мясцовасцяў і хутчэй проста схематычныя, ну і тое, калі вы іх знойдзеце самі. Усё пачынаецца як пошук адказаў наконт згубленай 30 гадоў таму сям'і, што і стала прычынай вяртання ў ахопленую грамадзянскай вайной Хейдаю і хутка ператвараецца ў серыю галаваломак і палявання на артефакты і квеставыя прадметы без квестаў. Розныя ключы з сімваламі, разнастайныя прадметы, адсутнасць традыцыйнай карты і падказак прымушаюць у абавязковым парадку весці сапраўдныя запісы. Ці адчуваешся праз гэта датычным да разгадвання загадак на ўсе 100%. Вось паглядзіце на мае нататкі з вар'яцелага, запісваў усе лічбы, сімвалы і падазроныя даныя, якія маглі спатрэбіцца. Складанасць павялічваецца яшчэ і ад таго, што каб, напрыклад, адчыніць замок з першай лакацыі, трэба палову гульні прашоргацца па іншых мясцінах. Мяне здзівіла тое, наколькі важную ролю ў Hell is Us адыгрываюць галаваломкі. Я чакаў больш экшн-адвенчуру, зыходзячы з трэйлераў. Тут шмат задач з усімі звыклымі механікамі. Пэўны парадак сімвалаў для адкрыцця дзвярэй, знаходжанне прадметаў для NPC, коды для сейфаў і кодавых замкоў, пошук ключоў і вось гэта ўсё. Нічога новага, але калі выкінуць складнік таго, што няма карт, паказальнікаў і пэўных падказак, то робіцца цяжэй і цікавей. Ты можаш стаяць перад задачай і не ведаць, ці ёсць у цябе ўсё, каб яе вырашыць, ці яшчэ трэба паваландацца па лакацыях. Складанасць іх не самая высокая пры пэўнай уважлівасці, а яна з цягам часу вас абавязкова абвострыцца ад няспыннага ўтрымання ў галаве шматлікай інфармацыі. Вось прама застопарыцца на нейкай задачцы ў мяне не атрымалася, але і падумаць і памаляваць прыйшлося шмат разоў. Мне здаецца, што для такой гульні перапынак у некалькі дзён будзе праблемай, бо вы можаце забыць нейкую дробязь і тым зламаць цэлы ланцуг падзей. Але гульня не настолькі хардкорная ў сэнсе інфармацыі. У героя ёсць планшет з тлумачэннямі, што і ад якога персонажа сюжэтна вы даведаліся, і як яны ўсе разам звязаны. А кожны прадмет у інвентары мае невялікае, але важнае апісанне таго, дзе вы яго знайшлі, каб дапамагчы вам потым прыгадаць, для чаго ён можа быць патрэбны. Пры адсутнасці сістэмы квестаў у звычайным выглядзе задачы ўсё ж перад вамі стаяць, і вы будзеце ісці па сюжэце, як мне здаецца, без асаблівых цяжкасцяў і затупаў. Часта незразумела, што канкрэтна павядзе гісторыю наперад, таму раю, вядома, аглядаць усю лакацыю, хоць яны і будуць здавацца вялікімі. Не ўсе, і толькі на пачатку. З часам вы зразумееце правілы гульні і логіку, як геймдызайнеры тут усё зарабілі, і страшныя загадкі і вэрхал пачнуць атрымліваць абрысы і прастату. Знайдзі толькі нітачку, за якую пацягнуць, каб увесь клубок раскруціўся. У ролі Рэмі, таго самага пасталеўшага хлопчыка, вы робіцеся непасрэдным сведкам вайны, нянавісці, гвалту, жорсткасці і таго, што чалавецтва з'яўляецца сваім уласным ворагам. І гэта адчуваецца ў кожнай размове, лакацыі, сітуацыі, у якой апыняцеся ў пошуках сям'і Рэмі. Некаторыя гісторыі і словы NPC выклікалі ў мяне сваёй будзённасцю зла непрыемныя пачуцці. І самае дзіўнае, што якраз з людзьмі мы ні разу і не сутыкнёмся, б'ючыся выключна з монстрамі, як сведка ўсяго, што прынесла вайна на гэтыя землі.
У мяне магутнейшае адчуванне, што ўсё тут пісалася з югаслаўскіх канфліктаў і войн 90-х, з яе наборам лютасці, генацыдаў і бяспыннага гвалту. І ні правых табе, ні вінных, а толькі каты і ахвяры з двух бакоў. І тут не будзе ніякіх жартаў, ні танных стендапаў і заліхвацкіх герояў, а толькі шыбеніцы, разгубленыя міратворцы і рытвіны ад снарадаў. Гарадкі Хейдэі спустошаныя вайной, напоўнены смерцю мірных жыхароў і улёткамі геройскай прапаганды. У той час, як два мясцовых народы няспынна абвінавачваюць адзін аднаго ва ўсіх смяротных грахах. Дадайце да гэтага з'яўлення жудасных істот, пустацелых, што нібыта сілкуюцца пакутамі і эмоцыямі і да таго няўразлівых да традыцыйнай зброі. І ў выніку ўсяго атрымліваецца поўны армагеддон у шэра-зялёных колерах пад сумны ці то эмбіент, ці то бінауральныя гукі. Бадзёрых запілаў рокавага кірунку чакаць не варта. Настрой тут зусім іншы. Вынік па атмасферы такі, што калі шукаць у гульнях месца адпачынку, куды можна збегчы ад сучасных рэалій, то Hell is Us, магчыма, не самы найлепшы для таго кандыдат. Вядома, тут ёсць месца і прамяням добра, і добрым учынкам, і людзям, якім атрымалася ацалець, і будзе нават магчымасць выратаваць сабачку. Праўда, зараз думаю, а ці выратаваў я яго сапраўды, а можа, зрабіў толькі горш. У гэтай гульні шмат у чым так адразу не разабрацца. Hell is Us ніколі не адыходзіць ад дэманстрацыі вайны і наступстваў, трымаючы вас у тонусе да самага канца. Як заўважыў раней, мясцовы монструм тут не моцна ўразлівы да звычайнай зброі. Таму час прыхаваць чалавечыя пукалкі і дастаць анімешныя мячы да пяткі з сякерамі, зробленымі з асаблівага матэрыялу. Сама баявая сістэма мае асноўны элемент, які вы чакаеце ад экшн-адвенчур. Розныя комба, зараджаныя атакі, парырванні, ухіленні і спецыяльныя здольнасці, якія ўдасканальваюць як вашу зброю, так і дрон, які змагаецца побач з вамі. Ён як птушка сядзіць на плячы і ў любы момант гатовы выканаць адну з каманд. Ці падняць вас у паветра, ці закруціць з мячамі ў віхор, ці кінуць наперад як таго быка. Пра ўсю баёўку і сказаць няма чаго. Усё гэта мы бачылі і не раз. Персанаж рухаецца хутка, варыянтаў як біцца досыць і хапае камбінацыі з дронам і заклёнамі. Мяне яна не адцягвала, не раздражняла, што важна, і была добра ўплецена ў гульню. Наша унікальная зброя лімбічная, і монстры лімбічныя. І ўвогуле тут усё трохі кадзімаўшчына з гэтай лімбічнасцю, заснаванай на тыпах эмоцый і перажыванняў. Вы, напэўна, ведаеце ці чулі пра лімбічную сістэму ў чалавека. Мячы і парныя сякеры можна загартаваць рознымі тыпамі гэтых самых эмоцый. Гнеў, экстаз, ці радасць, жах і гора. Гэта надае магчымасць устаўляць у зброю здольнасці адпаведныя выбранаму тыпу. Я неяк у асноўным карыстаўся здольнасцямі гора. Яго заклёны ў асноўным б'юць па плошчы, высмоктваючы, як сапраўдная журба, пакрысе жыццё з ворага. Гнеў наносіць імгненныя, накіраваныя пашкоджанні, і гэтак далей. Таксама пустацелы монстр можа быць захоплены адной з гэтых эмоцый, і тады вам прыйдзецца цяжэй, бо біцца трэба адначасова і з абалонкай, і з яго чыстай эманацыяй. А калі да гэтай эманацыі падлучана адразу некалькі ворагаў, тады зусім цяжка. Яны злучаны з ёю нібыта пупавінай. А мясцовая механіка прадугледжвае бессмяротнасць монстра, пакуль жыва яго эмоцыя. І прыйдзецца бегаць, ухіляцца, карыстацца дронам, каб вывесці часова са строю некалькіх ворагаў і усяляк намагацца забіць духа. Дзякуй Богу, распрацоўшчыкі пры гэтым не сталі ісці па шляху соус-лайкаў, і забітыя ворагі не аднаўляюць пасля смерці. Як бы аднаўляюцца, але калі толькі зменіце лакацыю. Я цяпер гуляю на высокім узроўні складанасці, таму абапіраюся на гэты досвед, і для мяне некаторыя сутычкі сапраўды патрабавалі папацець. І вось гэта душыла шторазовым забіваннем монстраў, бегучы з месца захавання пасля смерці, дакладна бы сапсавала гульню, дзе і так вам прыйдзецца шмат пагойсаць па лакацыях. Ад такой механікі соус-гульняў я ўжо трохі стаміўся за апошнія гады. З мінусаў для мяне былі самі ворагі, знешні выгляд, якіх нібыта выбіваецца з агульнай карціны. Яны літаральна аднолькавыя і зусім мала тыпаў. Калі б дызігнеры намалявалі яшчэ хоць некалькі іншых для разнастайнасці, яно бы не так кідалася ў вочы. Гэта не сур'ёзна, што за 35 гадзін вы глядзіце толькі на 5 тыпаў монстраў, прычым даволі падобных. Невялікую разнастайнасць даюць тыя самыя каляровыя эмоцыі ўнутры іх, але ўсё роўна бедны бестыярый.
Я як бы разумею канцэпцыю пра напаўненне целаў з гэтымі гнеўнымі і гораснымі эмоцыямі, але гэта выглядае дзіўнавата на фоне самога дызайну гульні. Гарады, дамы, наваколле створаны рукамі і ў падрабязнасцях, перадаючы гнятучую рэчаіснасць вайны і разбурэння, галечы і гвалту. І сярод гэтага буйства цёмных і шэра-зялёных колераў вельмі блякла глядзяцца аднолькавыя стварэнні. Ну, тут не залік. Паўтаруся, што і зброя, і баі, і агулам геймплей зроблены проста добра і не адцягваюць вас ад даследавання. І менавіта даследаванне робіцца галоўнай фішкай гульні. Я стаміўся ў іншых праектах ад безлічы квестаў, забітых журналаў аднолькавых задач, збору мільёнаў непатрэбных рэсурсаў і прадметаў. Усё, што вы знойдзеце тут, вам спатрэбіцца. Яно ці нясе частку гісторыі і культуры асяроддзя, часцей гэта нататкі пра мінулае і гісторыю Хейдыі ці адбіткі рэчаіснасці, з якіх пакрысе робіцца зразумелым, дзе і як усё тут пайшло ў поперак. Ці знойдзеце штосьці для паляпшэння зброі, ці гэта квеставы прадмет, які камусьці трэба прынесці. Праўда, вы пакуль не ведаеце каму, ці проста не запісалі і забылі. Прычым тут няма ролевага адыгрышу, у вас не будзе выбару адказаў за персанажай. У прынцыпе, выбару акрамя аднаго, ці рабіць нешта, ці не рабіць. І ад гэтага могуць залежыць нават лёсы, але вы пра тое не будзеце ведаць. Напрыклад, як запозна знайсці жанчыну з памерлым дзіцём, якія хаваліся ад салдат. І у вас быў шанец выратаваць немаўля, але вы не ведалі нават пра гэта, проста павярнуўшы ў нейкім калідоры ў іншыя дзверы. І за дапамогу людзі не будуць выдаваць вам грошы, вострыя мячы ці аптэчкі. Яны добра, калі скажуць вам дзякуй. Як бы квесты тут ёсць, яны нават распачынаюцца, калі вы, напрыклад, знаходзіце прадмет, але ніхто не скажа, куды яго трэба несці. Проста з'яўляецца запіс у вас у планшеце з адзінай пазнакай, дзе вы яго знайшлі. Усё, далей сам. І такія задачы тут падпісаны як добрыя справы. Выканаўшы частку з іх, можна будзе атрымаць узнагароду, але пазней і ў пэўным месцы, пра якое дазнаецеся па ходзе сюжэта. Там звычайна даюць здольнасці для зброі і вашага дрона. Каб рабіцца мацней, трэба шукаць гэтыя ўзмацненні па ўсёй карце, і адзінае, што паляпшаецца з баямі, то бок праз набор пунктаў досведу, гэта ваша зброя. А персанаж, якім быў кілуном на пачатку гульні, такім жа і застаецца. Яму можна толькі знешні выгляд памяняць, тыпу новай кепкі. Hell is Us цалкам дабротная гульня, але не блокбастер, і не зможа вас здзівіць сюжэтам ці яго крутымі паваротамі, хоць сваіх разынак тут хапае. Зусім прасякнуцца гісторыі мне перашкодзіла менавіта выдуманасць краіны ў каардынатах невыдуманага свету, і эмпатыя да падзей ад гэтага была слабейшая. І ў выніку гульня такі экшн на крэпкіх 7 балаў. Але менавіта канцэпцыя таго, што гульню аддаюць цалкам у вашыя рукі, каб вы сапраўды ў яе гулялі, надае ёй добрую перавагу над многімі сучаснымі праектамі. Цяпер некаторыя гульні, што асабліва ствараюцца для шырокага геймера, па сваёй сутнасці гуляюць самі сябе без вашага ўдзелу. За вас знайшлі на карце ўсе цікавыя месцы, персанажаў і прадметы. За вас падумалі і разжавалі загадкі. За вас запісалі ўсё да апошняй кропкі, што вы ўбачылі ці пачулі. І ў некаторых яшчэ за вас пабіліся і ўсіх перамаглі. Глядзі кіно ды націскай, калі трэба пару кнопак. Я не асуджаю такі выбар забаў, бо мы сапраўды на густ людзі розныя, у гульнях таксама шукаем рознае. Я сам магу пагуляць у інтэрактыўнае кіно, але менавіта мне ад гэтага ў пэўных жанрах робіцца нудна, бо па сутнасці складваецца ўражанне, што мне ў гульні няма месца. Я, здаецца, там у прынцыпе не трэба, як лішняя галінка ў кодзе, які без мяне цудоўна працуе, а я толькі сяджу ды пялюся ў манітор. Ну і аплачваю распрацоўку гульняў, якія гуляюцца без мяне. Ну а тут жа ты заходзіш у горад, дзядзька з клічнікамі і пытальнікамі над галавой няма, дошкі аб'яў няма, гандляроў няма, бо няма і смецця на продаж. Ніхто першага сустрэчнага не просіць нешта яму знайсці, ці каго забіць, і карты з тысячагадовымі скарбамі не раздае. Калі нават такі скарб і ёсць, падказка, калі і будзе, абмяжуецца тым, што ён нідзе сапраўды закапаны. А дзе, паняцця ніхто не мае, бо даўно бы самі выкапалі. Ні табе ўвогуле ніякай карты. Ідзі ці то на захад, ці то на поўнач, ці яшчэ куды. І самае дзіўнае, што гэтага сапраўды дастаткова. Знайшоў дзіцячую цацку, успамінай, хто ў горадзе пра дзяцей нешта гаварыў. Знайшоў ключ з сардэчкам? Ну, тут увогуле праблема. Ці успамінай, дзе замок, калі бачыў, а ён можа быць лёгка і ў іншай лакацыі. Ці ты ўвогуле яшчэ яго не знайшоў. Але паўтаруся, што геймдызайн зроблены пісьменна, і ў мяне не было такога, каб я павіс і не ведаў, што рабіць далей і куды ісці. А вось некаторыя загадкі і куфры засталіся неадчыненымі. Гэта факт. Можна было, вядома, паглядзець у інтэрнэце, але я такімі штукамі не карыстаюся, бо я за чысты, як сляза нявесты экспірыенс.
І уявіце сабе яшчэ дзіва, што гульня за ўвесь час мне не надакучыла, бо я заўсёды знаходзіўся ў стане пошуку. Тут няма бязмэтнага валандання. Ты ці ходзіш, намагаешся успомніць, ад чаго гэты ключ і дзе ты гэты знак бачыў, ці ідзеш далей па сюжэце. І баі з монстрамі не душаць, а з'яўляюцца чарговым выпрабаваннем, і задачы не суперскладаныя, а такія, што на мяжы. Вось ты ўжо пачынаеш амаль тупіць, і раз адказ знаходзіцца. Хоць некаторыя відавочна і вырашаюцца на раз-два. Я зразумеў на сярэдзіне гульні, што іншыя праекты я часта вось так кідаў праз 10-15 гадзін, бо першапачатковая складанасць, пакуль не навучышся гуляць, яшчэ трымае. Сусвет табе яшчэ супраціўляецца, і ты прыкладваеш высілкі, каб прасоўвацца наперад скрозь цяжкіх ворагаў, неразгаданыя таямніцы, ідзеш па шляху паляпшэння брані і сваіх умеласцяў. А потым ты здабываеш больш-менш моцную зброю, логіка ўсяго робіцца зразумелай, а ад гульні толькі застаюцца бясконцыя квесты. Меткі на карце, па якіх трэба прайсці ад пазначанага пункта А да пункта Б, каб пагаварыць з новым персанажам і выправіцца ў пазначаны пункт В. І пасярод гэтага рэдка застаецца дух вандроўніка, першаадкрывацеля. Няма адчування, што ты сам знаходзіш сабе прыгоды, задачы і прадметы. А табе іх проста раздаюць, падкідваюць як узнагароду, бо ты, паважаны геймер, змарнаваў пару хвілін свайго залатога часу, дайшоўшы да вялізнага надпіса «Скарб» пасярод карты ў тваіх руках. Шкада часу на гульні, дзе ты і не гуляеш, і цябе яшчэ разглядаюць як нейкага ідыёта, што пускае бурбалкі з рота перад маніторам. Пры гэтым Hell is Us, паўтаруся, напэўна, ўжо раз у трэці, не шэдэўр гульнявой індустрыі, а дабротны праект, які, калі б быў выкананы ў простай манеры падачы інфармацыі і гульні, напэўна, нікога бы не здзівіў і не ўразіў. Вядома, канешне, аматары бы знайшліся, я бы таксама пахадзіў, павыконваў квесты і плюнуў. А так 35 гадзін бо мне было сапраўды цікава. І мне шкада не столькі, што яна скончылася, колькі хутчэй усяго падобны вопыт спазнавання гульнявога сусвету ў бліжэйшых экшн-праектах у гульнявой індустрыі будзе цяжка знайсці. Кірунак на спрашчэнне і зніжэнне планкі ўваходу відавочны. Дзякуй, хоць узроўні складанасці яшчэ засталіся, але яны часцей усё роўна не ўскладняюць саму гульню, а проста робяць ворагаў больш тлустымі. Да плюсоў дададзім добрае адчуванне рэалізму вайны, нейкага кісялю ліпкага расчалавечвання і безнадзеі бясконцага паўтарэння сцэнарыяў смерці, які распаўсюджваюцца ад персанажаў і падзей навокал. Герой амаль маўклівы назіральнік, у руках якога толькі зрабіць некалькі дробных добрых спраў. Магчыма, выратаваць свет ад цемры, але ён ніколі не здолее дапамагчы самім людзям цемру гэту выгнаць са сваіх сэрцаў. Сябры, дзякуй за прагляд. Спадзяюся, вам спадабалася і вы знайшлі для сябе нешта цікавае ў гэтым відэа і, магчыма, адказы на некаторыя пытанні. Асобна я хачу падзякаваць паважаным спонсарам на Patreon, спіс гэтых цудоўных людзей перад вашымі вачыма. З такой дапамогай я магу працягваць займацца сваёй дзейнасцю, рабіць відэа і ладзіць стрымы на Twitch, куды таксама запрашаю. Не шмат чым магу падзякаваць у адказ, але ранні доступ да ролікаў і дадатковыя матэрыялы на сайце прысутнічаюць. У хуткім часе, спадзяюся, там з'явіцца новае відэа. Як дапройдзем Chronos The New Dawn на стрымах. Усіх абдымаю і да новых сустрэч.